22 червня 1941 года Германия напала на Советский Союз. А ну ще до мене підійшли. Прочитаешь и раздасі всім. Ну ви чули? На території Лагойського району створена партизанська бригада. Вы живете на земле, оккупованной Гитлером. У осені 1942 года у Плешчаніцы, что у 20 километрах от Хатыни, было передислоковано 118-е шуцманшафт подразделение нямецкой ахоўнай дапаможнай полиции, якое состояло з добраахвотнікаў, военнополонных Червоной армии и коллаборационистов. Что хочу, то и роблю. Вроде ви у мене усі. Назад! Назад! Стоять усім! Спробы немцаў змагацца з партызанамі на іх тэрыторыі скончыліся вялікімі стратамі з боку ворага. Таму распачаліся карніцкія аперацыі супраць мясцовага насельніцтва за сувязь з партызанамі. Чаму? Ён не холодный. Это попел. Я всього тільки загад виконую. Вёска Хатыня. 149 душ.